Вітаю. Выйшла так, што пасля году з таго, як я прадаў Сігнум, я ўсё ж такі вырашыў набыць інтронік. Хоць і ставіўся я да прыбору з сумневам, але іншых прыбораў, дзе можна шмат чаго пакруціць на даны момант дзеля мяне няма. Прыбор працуе на рэзанансных шпулях, як і Сігнум. Працуе ў мульцічастаце на базе дзвюх частот. На даны момант ёсць пары частот, такія як 7-60 кГц, найвышэйшая пара по дробязі, па нізкаправодным рэчам, дробнае золата, сярэднявечныя сплавы. 5-40 кГц. Гэта сярэдняя шпуля, сярэднія частоты, універсал. 2-14. По вялікіх рэчах, па імперыі, па цэлях такія, як, напрыклад, глыбокія шаломы, мячы, чорнае жалеза. Знешне прыбор падобны на Сігнум, але мае іншы колер і больш кнопак. На данный момант у мяне апошняя ітэрацыя штангі. Тут не цангавыя заціскачы, а націскальныя, але старога тыпу. Сённяшнія мадэлі маюць іншы выгляд. Ціснуць яны праз гуму. Штанга карбон, але не тэлескоп. Першая калена з гліняка. Бачыў не адзіны фотаздымак са зламанай часткай. Пад сваёй мэты я ўзяў такія шпулі, як 13 дюймаў з частотамі 7-60, 13 дюймаў 5-40, ды 15 дюймаў 2-14. Як асноўную шпулю я планую абраць з частотамі 7-60 у надзеі на пошук складаных сярэднявечных сплаваў. 15 дюймаў з нізкай частотнай парай я яе планую выкарыстоўваць дзеля пошуку глыбокага жалеза ды ў рэжыме ГП, магчыма пашукаць кубышкі ці штось іншае. А шпуля з частотамі 5-40 прыйшла мне бонусам. Дзяржанне надзейнае, зручнае. Працуе інтронік на дзвюх акумулятарах 18650 ці 26650. Ёсць укладка, выцягнем яе і магчыма працаваць на 26650. Пад падлакотнікам умацаванне аблачку шпулі. На акумулятарным блоку бачна выманне. Па памерах падобнае пад цыліндр аблачку. Планавалі, магчыма, тут змясціць блачок? У камплекце ідзе запасныя гумы, болт, шнур дзеля прашыўкі. Дзеля інтроніка ёсць шэраг прашывак, нават эксперыментальныя, якія магчыма запампаваць ды пагуляцца, а па выніках даслаць заўважання вытворцам. Прыбор немагчыма ацаглініць праз разрыў у час прашыўкі. Няма жаху ад завісання кампутару у час прашыўкі, як то у таго Дэуса. Пад блокам ёсць курок, як у спектры V3i ці ў Тыжона. Магчыма павесіць на яго розныя функцыі, кампенсацыю глебы, пінпоінт ці паўзу. Па гуку. У асноўным праграмы пабудаваныя на РВКТ агучцы. Калі мы чуем гук наяўнасці цэлі, гэта РВ, гук рэальнага часу. Працуе без селектыўнасці, гэта рэжым усе металы. Ды гук КТ, кароткі тон, гэта гук, які нам дае ідэнтыфікацыю, каляровая цэль ці чорная. Так было і на Сігнуме, і спектры, і на Сораксе. Ёсць агучка РВКТП ці КТП. Гэта поліфанія з РВ ці без РВ, то бок з каналам усе металы. Так было і на Сігнуме. Агучка 99 тоноў даступна толькі на праграме нумар 6 ГП
ды на 10-й праграме. Наколькі я разумею, гэта агучка не мае постапрацоўкі па фільтрацыі TI-A і TI-B. Пра TI яшчэ распавяду ніжэй, магчыма, гэта асноўнае, што дасць знаходкі з глыбіні. Мне падабаецца варыянт 99 тоноў, але ён, магчыма, шукае не так глыбока, то бок не дае такой ідэнтыфікацыі, як тыя агучкі, у якіх ёсць постапрацоўка. Як выснову па гуку, усё знаёма дзеля тых, хто рабіў на прыборах АК. Гучыць прыбор аднолькава як і Signum ці Sorex. Сцісла па праграмах-алгарытмах. Ёсць праграмы з унікальнымі алгарытмамі, а ёсць праграмы, розніца між якімі толькі ў лічбах на латках. Галоўная розніца ў тым, як праграма працуе з глебай. На данный момант ёсць такія, як алгарытм на прынцыпе кампенсацыі глебы. Гэты асноўны алгарытм працуе на любых па цяжкасці глебах. Алгарытм кампенсацыі глебы сумесна з алгарытмам балянса глебы. Магчымасць апрацоўваць ніжнюю ці вышэйшую частату. Магчыма шукаць дробныя ці глыбокія цэлі, больш якасна за толькі кампенсацыю глебы. Візуалізацыю немагчыма глыбока мяняць. Ёсць прысеты, якія змяняюць размяшчэнне лічбаў і іх памеры. На дысплею малююцца два гадографа, высокая ды ніжнія частоты. Пасярэдзіне рэзульціруючы D-гадограф, як сума паказчыкаў па частотах. VDI па кожнай з частот ды іх сума 2FID. Моц сігналу магчыма бачыць па даўжыні гадографу ды рысам унізе. TI-1 ды TI-2 гэта індэксы, падагульваючы параметры ды паравадзімасць цэлі. На данный момант менавіта гэта то галоўнае, што можа даць ідэнтыфікацыю складаных цэляў ці цэляў у глыбіні. Гэтыя індэксы не так змяняюцца з глыбінёй у адносінах як да VDI. І на базе фільтраў TI-A і TI-B магчыма выцягнуць малыя, знясённыя ў чарніну цэлі, ці вялікія за конт складанай глебы. Гэтыя цэлі будуць мець мінусавыя VDI, але прыбор агучыць іх колерам. І тут ужо трэба набіваць руку, каб выгадаць менавіта тую складаную цэль. У першым выхадзе я выкарыстоўваў праграму нумар 2 стандартны пошук ды 3 глыбокі пошук, змяняючы іх пад сабе. Задраўшы TI-B фільтр у 100, звычайна ён стаіць 400, я накапаўся грудной акаліны ды шарыкаў іржы. Насамрэч, гэты фільтр трэба ўключаць і наладжваць, выходзячы з дадзеных глебы. У інтроніка ёсць функцыя вымярэння глебы. Як заўжды, там фаза ды амплітуда. Ды вось на падмурку гэтых дадзеных магчыма парахаваць, якую лічбу выставіць. На простых глебах гэтыя цэлі амаль што не зносяцца. Не зносяцца па VDI ў чарніну, але на складаных гэтыя фільтры вам дапаможуць. Другім складнікам пошуку па фільтрах TI гэта моц гуку ад цэлі. Патрэбна адрозніваць глыбокія сігналы ад сігналаў у зоне дакладнай дэтэкцыі. Калі каляровы ды моцны, а VDI адмоўны, то гэта забуцвелая жалезка, якую
падкаляраваў нізкі паказчык фільтра. Выставіўшы TI у 100, я накапаўся шарыкаў іржы. На лічбе TI у 170 яны зніклі. Штанга зручная, мінус няма телескапічнасці. Даволі эрганамічная, без хістаючыхся частак. Штанга лепш, чым была на сігнуме, тая, што S-падобная. Асноўным мінусам дзеля мяне гэта надта рэзкая агучка з высокімі танамі, а пасля першай вандроўкі, пракруціўшы наладкі, панізіў моц гуку ідэнтыфікацыі, панізіў тон агучкі ідэнтыфікацыі ды наяўнасці, атрымаўшы мяккі гукавы малюнак. Пакуль дзеля мяне не зразумела ідэнтыфікацыя. Я не магу апазнаць тыповую манету. VDI тут не нармалізаваная, то бок залежыць ад частоты. Пра гэта я казаў у роліку «Гэта база», дзе гаварыў пра фізіку працэсаў металашукачы. Ёсць VDI па частотах, ёсць сума з гэтых дзвюх складнікаў, ёсць індэксы TI-1 ды TI-2. Ды яшчэ гук залежыць ад хуткасці, якую ты абраў дзеля пошуку. Інтронік падобны да сігнума, але і не падобны.